Добрый день, шановные сябры! Вас вітае Барысаўская цэнтральная раённая бібліятэка імя Калатеева. Сёння пятніца, а гэта значыць, што мы запрашаем вас да жывога чытання у рамках рэспубліканскага праекта «Кожная пятніца роднае сваё». 5 сакавіка споўнілася 130 год з дня нараджэння беларускага байкапісца Кандрата Крапівы. І сёння вы пачуеце байку «Дыпламаваны баран». У адным сяле, неважна дзе, хадзіў баран у чарадзе. Разумных бараноў наогул жа нямнога, а гэты дык дурней дурнога. Калі няма разумніка другога, пабіцца каб удвух, дык ён разгоніцца і ў сцену бух. У іншага дык выскачыў бы дух, а той нічога. Дык вось за дураць гэту яго вучоным раз празвалі нейк на смех, а каб дваране перабег на шыю, прывязалі мету. Вось, кажуць, і дыплом табе. Што гэта за дыплом? Баран ні мя, ні бе. Аднак жа перад кошкаю пачаў ён ганарыцца. А што ж ты думала, сястрыца, хіба мне пахваліцца няма чым? Дыплом я заслужыў, здаецца ж, галавою, і не раўнуйся ты са мною. Аб гэтым лепей помаўчы, сказала яму кошка. Каб ты быў разумнейшы трошкі і розумам раскінуць мог авечым, то ўбачыў бы, што ганарыцца нечым, бо заслужыў ты свой дыплом не галавой, а лбом. Другі баран ні бе, ні мя, а любіць гучнае імя. Гэту кнігу і іншыя кнігі нашага беларускага пісьменніка Кандрата Крапівы вы можаце ўзяць і пачытаць у нашай бібліятэцы.